30 красавіка дзень памяці караля Рэчы Паспалітай і адначасова вялікага князя літоўскага Жыгімонта III Вазы. Ён быў сын караля шведскага Юхана III Ваза, і маці яго была Кацярына Ягелонка, дачка караля польскага вялікага князя літоўскага Жыгімонта I Старога. Ён таксама, як і Ўсяслаў Чарадзей, панаваў доўга. Той панаваў 57 гадоў запар, а гэты 45 гадоў запар. Заняў сталец у 15 гадоў, як і Ўсяслаў, 42 гады. Зразумела, што за такі велізарны тэрмін шмат чаго адбывалася. Дык вось, з гэтага пункту гледжання перш за ўсё трэба адзначыць, што Жыгімонт у студзені 1588 году сваім прывілеем увёў у дзеянне статут вялікага князства літоўскага, пра які мы ўжо ўзгадывалі, калі размаўлялі пра Льва Сапегу. Сапега быў старшыня рэдакцыйнай камісіі, адзін з аўтараў і выдаўца гэтага статута. Гэта дакумент велізарнага гістарычнага значэння, бо па гэтаму статуту наша краіна жыла больш за 250 гадоў, пакуль цар расійскі Мікалай I яго не забараніў дзеяння. 250 гадоў. А колькі існавала дзяржава рабочых і сялянаў Савецкі Саюз? 70 гадоў. Вось і параўнайце. І увёў у дзеянне гэты дакумент, гэты статут менавіта Жыгімонт III. А чаму ён так зрабіў? А таму, што ён хацеў атрымаць дапамогу палітычную, падтрымку з боку ліцвінскай і русінскай шляхты і магнатаў, бо яны не прысутнічалі на элекцыйным сойме, які абраў Жыгімонта, гэта самага трэцяга, каралём пасля Генрыка Валуа. Пачатку памёр Стэфан Баторый, потом там некалькі месяцаў, 4 месяцы, калі я не памыляюсь, быў француз Генрык Валуа, потом ён збег. Год чакалі яго магнаты, лісты яму дасылалі, аднак ён вырашыў, што лепш быць каралём Францыі. І зрабіўся каралём Францыі. Тады абралі новага караля. Караля ж у нас абіралі. Вось, і абралі гэтага Жыгімонта. Так вось, прадстаўнікоў ад вялікага князства літоўскага, рускага, жамойцкага да іншых на элекцыйным сойме не было. А трэба ж было і ад іх падтрымку. Гэта ж дзяржава была Рэч Паспалітай двух шляхоцкіх народаў. Дзвюх народаў, не аднаго. Вось і таму ён зацвердзіў гэты статут. А мы ўжо казалі, што гэты статут быў вельмі прыемны для нашай краіны, вельмі добры, бо ён адстойваў, падкрэсліваў, клаў націск на суверэннасць вялікага княства і поўную незалежнасць ад польскага каралеўства. І польская магнатэрыя, і польскія дзеячы касцёлу былі вельмі раззлаваны гэтым учынкам. Аднак то ж быў кароль, яму асабліва не пакажаш, як трэба рабіць. Увёў дзеянне і ўсё. І гэта было вельмі добра. Па-другое, ён рашуча падтрымаў брэсцкую царкоўную унію ў 1596 годзе. Мы ведаем, што дзеячы праваслаўнай цэрквы і раней, і сёння вельмі непрыязна ставяцца да гэтай уніі. Іх можна зразумець, яны глядзяць са сваёй калакольні, бо ім трэба, каб усюды была праваслаўная царква. А нашай дзяржаве, дзе было многа цэркваў, і каталіцкая, і праваслаўная, і пратэстанцкая, і мусульманская, і іудэйская, трэба была рэлігійная згода. І вось брэсцкая царкоўная унія, яна паклала канец канфліктам на рэлігійнай почве паміж каталікамі і праваслаўнымі. Зразумела, не на наступны дзень, там гадоў 15-20 яшчэ канфлікты цягнуліся, але потым наступіла цішыня. І мы ведаем, што пад канец 18 стагоддзя праваслаўных у вялікім княстве заставалася толькі 6%. Праваслаўцы скажуць, гэта ж вельмі дрэнна. А я скажу так, дрэнна гэта ці не, галоўнае, каб не было ніякіх свар, ніякіх войнаў,
як у той Францыі гугеноцкія войны былі. Жудасная рэч. Дык вось, на мой пункт гледжання, тое, што Жыгімон III падтрымаў брэсцкую царкоўную унію, гэта вельмі добра, бо мір наступіў рэлігійны. Па-трэцяе, Жыгімонт, як рэальны палітык, улічваў тое становішча, якое было. І ён добра зразумеў, што Вялікае княства Літоўскае гэта зусім не Польшча. І тут іншыя норавы, іншыя людзі, іншыя традыцыі. І тады, калі гэта ўсё пачыналася, яшчэ было шмат праваслаўных. Унія уніі, аднак жа пакуль там праваслаўных рабілася ўсё менш, а уніятаў ўсё больш, прайшло 2 стагоддзя амаль што. Дык вось ён, па яго ініцыятыве, Сойм 3 разы ў 1609, 1618 і 1631 годах прыняў пастановы, якія ўраўнялі правы праваслаўных з правамі каталікоў у Вялікім княстве Літоўскім. У Польшы гэта не дзейнічала, а ў Вялікім княстве дзейнічала. Гэта таксама спрыяла рэлігійнаму міру. Хочаш будь праваслаўны, хочаш будь уніят, а хочаш будь каталік. Гэта вельмі добра. Чацвёртае. Жыгімонт у 1609 годзе распачаў вайну супраць маскоўскай дзяржавы. І гэтая вайна была вельмі ўдалая. У 1611 годзе войскі пад яго асабістым началам узялі Смаленск, які некалі там Васіль II захапіў, і вярнулі Вялікаму княству. А ў 1618 годзе было падпісана Дэўлінскае перамір'е, или кажуць Дэўлінскі мір, па якому наогул усе землі, якія маскоўскія драпежнікі адабралі ў Вялікага княства за 150 гадоў раней, пачынаючы ад Івана III, усе вярнуліся назад. Гэта таксама велізарная падзея. Яны ж вярнуліся ў склад Вялікага княства Літоўскага, а не польскага каралеўства. Таксама добра. Што яшчэ зрабіў Жыгімон? Трэба адзначыць, што ён падтрымаў так званых самазванцаў. Былі такія Ілжэ-Дзмітрый I, Ілжэ-Дзмітрый II, яшчэ быў 3, там 4, 5 быў. Хопіць першых 2. Ён іх падтрымаў як? Па-першае, грошы, пазыкі былі, а па-другое, дазволіў ім вербаваць у іх войскі шляхту і мяшчанаў з Вялікага княства. А гэта было добра для нас в якім сэнсе? Яны пайшлі туды, і пачалася ў маскоўскай дзяржаве велізарная смута. І дзяржава стала слабай надоўга. А Масковія была галоўны вораг Вялікага княства. Галоўны вораг. І гэта дзяржава там на некалькі дзесяцігоддзяў заслабела. Вельмі добра для нас. Палітыка то гэта ж так. Нам добра, ім дрэнна. Ім добра, нам дрэнна. Так заўсёды было, так і сёння ёсць. Таму для нас гэта было добра. І апошні. У 1607 годзе ён зацвердзіў, гэта ўжо каралі рабілі не ў першы раз, і Генрык зацвердзіў у свой час, і Баторый зацвердзіў правы шляхты, залатыя вольнасці. А таксама прынцып, што шляхта сама абірае сабе караля, бо кароль жа гэта не сын Божы, як там у Масковіі, напрыклад, а гэта першы сярод роўных. І мы яго абіраем, а ён павінен клапаціцца аб нас, бо мы яго абралі, а калі не будзе клапаціцца, так мы яго сабаку скінем. І права сенатараў Рэчы Паспалітай кантраляваць усе учынкі і здзяйсненні караля і яго службоўцу. Кантроль, каб не задзіраў нос да гары. Таксама добра. Таму, калі падсумаваць, на мой погляд, Жыгімон III Ваза для Вялікага княства Літоўскага быў добры гаспадар. А ўсё іншае мяне не цікавіць. Так, што я яшчэ хачу сказаць? Зараз каранцін гаспадарства. Коронавірус, народ напалоханы, збольшага сядзець у хатах. Самы час чытаць кніжкі. А то ж ўсё, няма часу. То гарэлку трэба піць, то на працу бегчы, то з працы, то там да дзеўкі нейкай.
альбо да мужчыны, а зараз нікуды не пойдзеш. Чытайце кніжкі, перш за ўсё чытайце спадарства кніжкі па гісторыі, а сярод кніжак па гісторыі перш за ўсё чытайце мае кніжкі, бо іх шмат. Да пабачэння.